Прывітанне, сябра! Сёння мы прагуляемся па беразе возера і пазнаёмімся з істотамі, што жывуць у вадзе. Чуеш гэтыя гукі? Гэта рыбы гуляюцца ў вадзе і ловяць камароў ды мушак, што кружляюць над паверхняю возера. А вось і зграйка акунёў. Гэтых рыб вельмі лёгка пазнаць па зеленавата-жоўтым колеры цела і цёмных палосках па баках. Акунь – адна з самых шматлікіх рыб на тэрыторыі Беларусі. На дне возера, сярод пяску ды водарасцяў, час ад часу ляжаць выцягнутыя трубачкі, зробленыя з трыснягу, моху ці кавалкаў раслін. Гэтыя трубачкі з'яўляюцца домікамі, якія будуюць сабе лярвы ручайнікаў. Такія домікі абараняюць іх мяккія цельцы ад драпежнікаў. А дарослых ручайнікаў, ці, як іх называюць вучоныя, імага, падобных да начных матылёў, можна ўбачыць на раслінах па берагах азёраў. Спадзяюся, табе спадабалася наша сённяшняя вандроўка. У наступных серыях мы працягнем знаёмства з прыродай нашага краю.